Змены ўражваюць. На комплексе механічнай чысткі пабудавалі новыя пяскалоўкі, будынак рашотак, прыёмныя камеры, падведзены трубапроводы, рэканструяваны аэратэнк і 2 другасных адстойніка. Будуецца новы выпускны калектар. Проведены работы по аднаўленні і першасных адстойнікаў. 2 з іх ужо цалкам накрыты купалам. Плануецца будаўніцтва спецыяльнага аб'екта, куды адкачаюць усё паветра з застойнікаў на ачыстку. Сістэма аўтаматызацыі дазволіць кіраваць усімі тэхналагічнымі працэсамі з адзінага цэнтра – дыспетчерскай. Реконструированы 4 первичных отстойника, 2 из которых мы уже накрыли куполами для снижения уровня запаха, чтобы не распространялось так сильно по городу. Построен новый выпускной коллектор общей протяженностью около 1150 метров. Построено на сегодняшний день это 920 метров, что позволит исключить выпуск сточной воды, минуя биопруды, которым уже на сегодняшний день более 40 лет. Пабудавалі і новы аэратэнк. Яго асноўная функцыя – другасная ачыстка вады пасля першасных адстойнікаў. Ёсць і мясцовыя асаблівасці, кажуць прадстаўнікі генпадрядчыка чэшскай фірмы «Метрастаў». Высокі ўзровень грунтовых вод. Задачай справіліся пры дапамозе водапаніжэння. Глыбіня аэратэнка – 5 метров. Именно в Беларуси это первый объект, но если мы говорим про Европу, то такие сооружения мы уже строили. То есть это нам не в новинку. Для Республики Беларусь, да, здесь применены многие материалы новые. То есть основное это получается купола для первичных отстойников. Мэта проекта давесці ступень ачысткі сцёкавых вод да агульнаеўрапейскіх экалагічных стандартаў. Гэта дазволіць выключыць магчымасць збруджвання басейна Балтыйскага мора. Ну а для жыхароў абласнога цэнтра рэканструкцыя ачышчальных збудаванняў нарэшце поўнасцю зніме праблему непрыемнага паху. Новыя аб'екты запускаюць па меры іх гатоўнасці. Усе работы па рэканструкцыі ачышчальных збудаванняў плануецца завершыць у гэтым годзе. Евгения Мороз, Роман Филюсиш, телерадиокомпания «Брест».